Шаноўныя сябры, пакуль нас не было на канале, адбылася важная падзея. Нашаму каналу споўніўся год. Так, наш YouTube-канал святкуе свой першы год. Гэта быў год натхнення, адкрыццяў і вашай падтрымкі. Мы ўжо цэлы год разам з вамі ствараем відэа і адкрываем новыя старонкі гісторыі. За гэты год мы падрыхтавалі і выпусцілі 51 відэа, да нас далучыліся 93 падпісчыкі, і нашыя відэа набралі больш за 25 000 праглядаў. Мы шчыра дзякуем кожнаму з вас, тым, хто глядзіць, каментуе, задае пытанні, падтрымлівае і натхняе нас. Вы наша супольнасць, наш рух наперад, наш сэнс працягваць. Дзякуем вам. Наша бліжэйшая мэта – гэта 100 падпісчыкаў, і мы верым, што разам мы хутка яе дасягнем. Сёння мы паказваем вам новае відэа пра Станькава. Першая частка прысвечана старажытнай гісторыі гэтага мястэчка. Мы распавядзем вам пра першых вядомых уладальнікаў князёў гальшанскіх. Пасля таго, як род гальшанскіх згас, Станькава пераходзіла ад аднаго роду да другога. Сапегі, радзівілы, а потым доўгая і складаная спрэчка за нойбургскія маёнткі. У выніку Станькава перайшло да нясвіжскай лініі радзівілаў, а потым да шляхецкага роду чапскіх. Пра новы этап у гісторыі Станькава, звязаны з чапскімі, мы раскажам у другой частцы нашай відэалекцыі. Яна выйдзе зусім хутка. Не прапусціце. Падпісвайцеся на канал Вольга Яноўская, спасылка будзе ў апісанні да гэтага відэа. Стаўце падабайкі, пішыце каментары і пытанні, мы абавязкова адкажам. Добрый дзень, шановныя сябры. Сёння мы праводзім чарговую нашу сустрэчу онлайн, і наша сённяшняя размова будзе датычыцца гісторыі такога месца, як Станькава. Станькава – вёска ў Дзяржынскім раёне Мінскай вобласці, і цяпер цэнтр Станькаўскага сельсавета, размешчана на рацэ Рапуса. Назва самой вёскі, верагодна, паходзіць ад імені уласнага Станька. Это памяншальная форма ад Станіслава. Старажытная гісторыя гэтага месца яшчэ не даследавана грунтоўна. І тут мы бачым мапу 1924-1939 года, і мы спецыяльна абазначылі Станьков. Тады гэта... Па-польску. Станьков. Так, гэта мястэчка называлася Станьков. Падобна, што першым уладальнікам Станькава, прынамсі вядомым нам, быў князь Юрый Семёнович Гальшанскі. У шлюбе з княгіняй Ульянай ён меў 5 сыноў: Іван, Александр, Васіль, Семён і Юрый. Пры падзеле спадчыны Іван Юрьевич атрымаў Дубровіцу, яго нашчадкі вядомы як князі Дубровіцкія, Александр Лебедева, подмолодечно, Василь Боры, Семен Шишовы, Юрий Степань, Роман и Золотый. Это на Украине. Глузком и гальшанами браты володали у роўных долях. А их мать, княгиня Ульяна, атрымала право доживоцця, так званое, право жить пажыццёва у маёнтках Станькаў, Жытін, Падаляны, Гарбачоў і Краева. Родавыя маёнткі гальшанскіх знаходзіліся далёка ад Станькава, самі гальшаны найперш. Таму лічыцца, што Станькава яны атрымалі ад вялікіх князёў літоўскіх як наданне. Магчыма, пасля шлюбаў Вітаўта і Ягайлы з княжнамі гальшанскімі. З 5 сыноў Юрыя Семёновича Васіль і Юрый памерлі беспатомнымі, а Іван быў пакараны смерцю ў 1481 годзе за ўдзел у змове супраць вялікага князя Казіміра. Пасля іх смерці княгіня Ульяна, іх маці, захапіла іх маёнткі сабе. І гэта было вельмі нетыповым для таго часу, бо
Тады жанчыны так не ўдзельнічалі ў гэтых справах, так? Ну, можна сказаць так. Пасля смерці княгіні Ульяны ўсе маёнткі падзялілі паміж сабой яе сыны Александр і Сямён. 24 листопада 1507 года король Жигемонт подтвердил право спадчыны, подел спадчыны промеж князями Александром и Семеном Юрьевичем Гальшанскими и их племенником Юрием Ивановичем Дубровицким. И Станькова было поделено на 3 частки. Поздней Александр Гальшанский заключил с князем Константином Ивановичем Острожским домову и передал ему свои земли у Гальшанах, Шишола, Глузку, Романова и Станькове на обмен на землю у Степани на Украине. 6 студеня 1521 года его сын, бискуп тады Вілінскі быў ён, Павел Гальшанскі, подтвердил эту домову, але вернул себе долю у Станькове. С этого часу маёнтак был поделен на 2 частки. Одна належала Павлу Гальшанскому, другая нащадкам Юрия Дубровицкого. После смерти Юрия его частка Станькова перешла до его сынов Ивана и Семена. Але Иван Юрьевич Дубровицкий помер у 1549 без нащадков. И одним уладальником маёнтка стал его брат Семен Юрьевич Гальшанскі, Дубровицкий. И он был апошнім представником роду Гальшанских по мужчинской линии. И он так само помер беспотомным. И после смерти его, значит, на уладании там претендовали шматликие сестры и родичи по матчиной линии, по жонках, по матери. До разгляду справы об наследстве, об спадчине дошли в 1558 году. Ну, сярод претендентов, например, были Астафий Волович, Аникей Корсак, Миколай и Богдан Павловичи Сапеги. Все они были нащадки Алены з Гальшанских. Менавіта ім разом з іншими маёнтками досталося і Станькова. У 1561 году Богдан Сапега продал свое Станькова, свою долю Станькова князю Миколаю Радзівілу Рудому, так званому. А той долучив його до Койдановского староства, поздней графства. Доля Воловича так само змінила уладальника. Астафій Волович ще виставляв со своєї частки Станькова потрібну кількість вершників у час пописа войска ВКЛ у 1567 году, а у 1583 году обменял Станькова и свой маёнток Станькова и Житин с Миколаем Рудым на маёнток Воронцевичей. У 1584 он продал так само частку Станькова, так званый Станькова-Юршинский, Федору Григоровичу Волку за 700 коп литовских грошей. Это была великая сумма. Ну, немалая, так, немалая. После смерти Миколая Радзівіла Рудага у 1584 году Станькова перейшло его сыну Крыштофу Радзівілу, ну, помянувши Перун. Его годы життя 1547-1603. У тестаменте, написанном у 1599 году, Перун записал, что маёнтак будет належать старейшему сыну Янушу до полнолетия молодшего сына Крыштофа. После чего повинен был отбыться подел спадчыны паміж ими. У конце 17 стагоддзя
Станькава належала апошняй прадстаўніцы бежанскай лініі Радзівілаў Людвігі Караліне, дачцэ князя Багуслава Радзівіла. Яна была ў шлюбе за князем Нойбурскім, і у іх не было дзяцей. Пасля яе смерці пачалася вялікая спрэчка за спадчыну, за яе маёнткі, якія належалі ёй. Гэтыя маёнткі атрымалі такую назву Нойбурскія маёнткі, бо яна была сама па мужу Нойбурская, княжна Нойбурская. На гэтыя маёнткі прэтэндавалі многія, у тым ліку нясвіжскія радзівілы, як бліжэйшыя крэўныя бежанскай лініі, сапегі прэтэндавалі, і нават рэйнскі электар і будучы кароль прускі Фрыдрых II. Спрэчкі тады цягнуліся доўга, суправаджаліся ўзброенымі сутычкамі і складанымі дамовамі. Але, ўрэшце рэшт, нойбурскія маёнткі, у тым ліку Станькава, перайшлі нясвіжскім радзівілам, якія мусілі выплаціць вялікія сумы іншым прэтэндэнтам. І тут мы скончым першую частку. Дзякуем усім за ўвагу гэтага апавядання пра Станькава. І шчыра дзякуем аўтару гэтага гістарычнага нарыса Міхаілу Рыбчонку за пошук цікавых матэрыялаў і фотаздымкаў па гісторыі мястэчка Станькава. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». І тут вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі».